Продукты для програми «Єш, пакуль не запяєш» ми набиваємо у крамі «Веста», бо «Веста» завжди побач. Ешь, покуль не запяешь. Сядеть комар на дубочку, на зелененьким листочку. Ой, люли-люли-люли, на зелененьким листочку. Прывітанне, сябры! Глядзіце, колькі нас сёння тут сабралося. Амаль троица. У нас троица, але не тая троица. Сёння у нас, глядзіце, Іван Кірчук, Стэфан Кірчук і я, Сяржук Маркаў. Я вітаю вас, бо зноў у эфіры кулінарна-фальклорная праграма «Еш, пакуль не запяеш». Вы пачалі раней спяваць, яшчэ не паелі. Яшчэ не паелі, але ўжо зрабілі. Ну, добры настрой маем сёння. Настрой цудоўны. Иван Иванович, я думаю, что детям с нами на кухне тут пакуль что может будзе сумно. Тому мы Стэфана зараз отпустим, так? Згодны. И приготуем, Стэфан, мы сегодня, ведаете что? Пирожки с яблоками, які дала мне рецепт моя бабуля, які приехал рецепт гэтай з вёскі Ула, Бешанковицкого района. Стэфан, пойдешь гулять? Так. Отпускаем. Продукты для програми «Єш, пакуль не запяєш» ми набиваємо у крамі «Веста», бо «Веста» завжди побач. Пачнем мы, як заўжды, з теста. На цеста нам спатрэбіцца 2 пачыкі творага і потым 3 штучкі, глядзіце, гэта як ёсць загадка, ані шпунта, ані дна, поўна бочачка віна. Гэта яйка, так? 3 штучкі яйкі і мука прыкладна 10 лыжак з такім добрым верхам. Трэба будзе сода і уксус. Усё. Для теста нічога больш не спатрэбіцца. І я зараз пачну ўжо размінаць, працаваць. Так, Иван Иванович? Так. Ну, Ну, а раз сегодня мы упоминаем деток, то я хочу сказать, что все жыццё человека пачынаецца з калыханкі. І сёння ні ты, ні я не памятаем тых прыгожых песень, якія спявалі бабулі. Але яны існуюць, і іх даволі шмат. Ну вось, напрыклад, калыханка «Пайшоў каток на таржок». Шмат беларускі фальклор, дзіцячы фальклор вельмі разнастайны, багаты. Гэта і калыханкі, гэта вядома і дражнілкі, таму што дзіцячае... піць трэба ж абавязкова. Цукар. Ага. Дзяцінства сваё памятаеш? Што памятаеш з беларускага дзіцячага фальклора з дзяцінства? Я з Казкі дзяцінства... бабуліны, відаць. Не, нават і казак не памятаю. Толькі калыханку, ну, разумееце, якую, Геннадзя Бураўкіна, так? Ну, таму яна гучала кожны дзень. І зайцы, і стрыжы, да, з 5 машыны ў гаражы. І на гэтым усё. А лічылкі, ну, якія лічылкі? Нітачка, іголачка, выйдзе камсамолачка. Так, 1, 2, 3, 4, 5, выйшла кошка пагуляць. Так. Так. Не шмат, не шмат. Забаўлянкі таксама. Ну, мне здаецца, што зараз вельмі складана дзетак вучыць, таму што яны амаль увесь час праводзяць з мабільнымі тэлефонамі. Ну, можна ж і з мабільнымі тэлефонамі карыстацца, таксама нейкай інфармацыі. Хаця, зноў-такі, па дзіцячым фальклоры, што можна зараз знайсці? Вось глядзіце, мы кажам пра тое, што... Можам гульні знайсці. А якія гульні? Якія вось гульні? У мяне гульня таксама ножычкі, пробачкі, казакі-разбойнікі. Зразумела, калі жылі ў вёсцы, выходзілі на падворак і там ладзілі свае гульні. І мак, і грушка, і гэтак далей. А якую-небудзь можаце распавесці? Ну, там правілы, хаця б каротенька. Ну, іх даволі шмат. Я не ведаю, якую мы зараз будзем з вами гуляць. І рэпка, і мак, і грушка сядзі, грушка, расці грушка.
то трэба з дзецьмі працаваць, а калі мы самі пачнем, то Загуляемся. нашы яблычкі зайдуцца. А лічылкі якія ёсць? Ну ёсць іх таксама, я ж вось расказваў, што раз, два, тры, чатыры, пяць пайшла кошка пагуляць. І не так пагуляць, як мышак палапаць, таму што усе там звяркі упамінаюцца ў дзіцячым фальклоры. Ну, зразумела, што, па-першае, шмат кот баюн, таму што трэба ж дзіця неяк спаць пакласці. Ну, а глядзіце, вось у вас зараз малыя дзеткі. Вы ім спяваеце калыханкі вось такія? Ну, калі сапраўдна, то не. Таму зноў такі, што Ну, бо. я больш займаюсь, ну, вывучаю тыя песні, якія больш патрэбны для працы, для троіцы. А калыханкі, вядома, што я іх, ну, некалі запісваў. І яны былі вельмі, можа, нават з мелодыямі прыгожымі. А яны па працягласці якія? Ну, ведаеш, гэта ж павінна, напэўна, быць такая доўгая. цягучая, Ёсць доўгая. вельмі доўгія, і нават такое ўражанне, напрыклад, слухаў адну бабулю, яна быццам бы ішла па вёсцы. Вось пачала з коціка, яка выйшаў з хаткі, пайшоў недзе ў лес, пайшоў у поле. І, відаць, яна сама нешта такое ўспамінала з дзяцінства, дзе яна там хадзіла, пакуль дзіця не засне. Яно можа такое не быць канца ў самой калыханкі. Бясконцая? Можа быць і такая. Можна прыдумляць. І, відаць, яна прыдумляла таксама. Мне здаецца, што нават ёсць не ў рыфму нешта такое было запісана. Так, ну глядзіце. З пірашкамі, дарэчы, ўсё вельмі проста. Гэта цеста тварожнае. І пірашкі, вы ж разумееце, што гэта такая страва, якая была пашырана паўсюль сярод усходніх славян. Гэта можна казаць і пра Расію, і пра Украіну, і пра Польшу таксама, і пра Прыбалтыку. Але ў нас звычайныя пірашкі, разумееце, ёсць жа пірашкі, напрыклад, там самса якая, так, яны маюць сваю ўласную назву. Гэтай уласнай назвы няма. Проста пірашкі з яблыкамі. Бабуліны і ўсё. Так, бабуліны і ўсё. Бабуля заўжды мне такія рабіла. Ну, тым больш зноў-такі, начынне можна рабіць якое заўгодна. Гэта зараз мы робім такія дзіцячыя з яблыкамі, а можна і, як дома, і з бульбай, і са смажанай цыбулі рабіць. Можна і з мясам, канешне, з грыбамі, з капустамі, ўсё, што заўгодна. Так, сода. Я памятаю, што моя матуля рабіла з яблык, зразала вяршок і рабіла такое з рысам і рызінкамі. Цеста. Яблык. Запякала, так. Я ведаю, што ў нас у асноўным запякалі з мёдам і з брусніцамі. Ну, якія ягады ёсць, вось такое рабілі. Гасім соду. Не шмат заліў. Не, нормально. Нормально. Это у нас тут такі ж уксус. Бабуля звычайна карыстаецца яблычным свойскім, які сама робіць. Так. Ну, глядзіце, цеста у нас уже амаль гатова, яно вельмі лёгка. Глядзіце, мясіць яго. Вось. Але самае складанае, вось, ужо Іван Іванович адбівае час. Так. Самае складанае з нашым цестам гэта чакаць, разумееце, пажадана зрабіць яго ўвечары і пакласці на ноч у лядоўню. Ну, але калі ўжо, ну, зусім уже не церпіцца зусім, тады можна, канешне, ну, 2 гадзінкі хай паляжыць. Мы зробім таксама. Вось, потым накрыем і адправім зараз у лядоўню і будзем займацца яблыкамі, а я пакуль што пайду памыю ручкі. Так, ну што ж, сябры, мы зараз будзем рабіць начынне. Для начыння ўсё таксама вельмі проста. Бярем яблыкі, так, хоп, разрэзалі. Трэба дастаць сэрцавіну, адсюль выскрасці яе. І потым будзем націраць яблычкі. І потым можна рабіць свежыя начынні, проста свежыя яблыкі, але мы ўсё ж такі робім для дзяцей. І я хачу зрабіць яшчэ больш смачнымі, таму мы іх крыху на патэльні карамелізуем разам з цукрам. Ну, каб ужо Стэфану дакладна спадабалася.
Згадай, якая дудка. Чия? Не ведаю. Ну, але не беларуская. Не беларуская? Ну так. Некуль, а з усходу, напэўна. Североамериканскія індзейцы. А, індзейцы. Але рабілі беларускія майстры. Адкуль бралі пратотып? Лапалі, відаць, індзейцы. Але прыгожая такая па гуку. Ось. Натираем. Вон, разводки свои. Ну, зноў такія карынкі, розныя такія свістулькі Вось, вы ж для дзяцей. кожны раз прывозіце да нас новыя. Гэта вось такія, ну, больш дзіцячыя. Ну так, зразумела, ёсць тыя музычныя інструменты, якія робяць беларускія майстры. Дзяніс Хром, напрыклад, рабіў. Гэта з Славеніі, гэта з Гародні, гэтак далей. Заслаўль ёсць тут. Калекцыя вялікая, не ведаю, наколькі праграм будзеце запрашаць, але ёсць магчымасць на кожную прывозіць розныя музычныя інструменты. І вось сёння, дарэчы, пачыналі мы з ліры, якую зрабіў Павел Корань. Ну, мне б хацелася, щоб штосьці засталося дзецям з тых, будзем казаць, інструментаў, якія набываў, на якіх іграў столькі гадоў. Таму што розныя бываюць сітуацыі, калі знікае майстар, адыходзіць, таму што у кожнага у нас свой час, свой лёс, так? І потым гэтыя інструменты ў куфрах цягаюць, не ведаю, дзе іх падзець. Ну, розныя такія ёсць прыклады. Але, ну, я не прымушаю, таму што, па-першае, у хаце няма музычных інструментаў. А, няма. Няма ніводнага. Гэта Ну, ўсё там вашых гэта ўсё сховішчах. зараз на сховішчах, на працы, і карыстаюся даволі шмат там інструментамі. Ну, от зараз вось, напрыклад, вы шмат вандруеце, шмат выступаеце. Дзе-небудзь ці бачылі вы якія гульні дзіцячыя? Ну, што сапраўды, дзеці, мы, ну, зараз шмат кажуць пра тое, мы ўжо казалі нават пра тое, што сядзяць з тэлефонамі, нічога не патрэбна. У вёсках ці застаюцца яшчэ нейкія такія традыцыі, што сапраўды дзеці вывальваюць гурбой на вуліцу і Калі пачынаюць ёсць нешта гуляць. гурткі, калі ёсць настаўнікі, якія выкладаюць менавіта на мове і бяруць, напрыклад, дзіцячы беларускі фальклор, том серыі БНТ, беларуская народная творчасць, ёсць гульні, дзе ёсць прыказкі, прымаўкі і гэтак далей, калі ёсць магчымасць ім перадаць тое, што перадавалі бабулі. А сёння ў нас бяда ў чым? У нас сёння і дзяды, і бабулі, яны ходзяць на працу. А ў старадаўнія часы яны займаліся тым, што выхоўвалі ўнукаў. Перадавалі ім вось гэта ўсё. Так, глядзіце, нам зараз трэба крыху зусім алею ўліць на патэльню на нашу і будзем закідваць нашы яблыкі, засыпаць цукрам, перамешваць і крыху карамелізуем, і потым ужо будзем раскачваць тэсты. Вось пад гэтыя мелодыі цудоўныя. А гэта вось што за мелодыя была зараз? Імправізацыя. Дагэтуль невядома яшчэ было. Вось так і нараджаецца фальклор. А потым можна будзе Ну, сказаць, калі што... ты даволі шмат слухаеш, напрыклад, нейкай музыкі народнай, і розныя музычныя інструменты нават з розных краін свету, калі звярнуць увагу на маю калекцыю, то ўжо там не думаеш, напрыклад, ну, Саўку ды Грышку я вам заграю, вы адразу даведаеце, Юрачку ці Мікіта, гэта вы ведаеце. А калі я нешта такое іграю, вы не ведаеце, вы пачынаеце слухаць, можа, Пугачёвай песні, Прыслухоўвацца, а раптам што-небудзь. Кіркорава прагучыць. Ці дагадаўся? Юрачка? Юрачка. Я ж кажу, што калі вядомыя мелодыі, то адразу можна і Адразу можна здагадацца. загадацца.
Але мне больше цікава імправізацыя, тому што, ведаеш, нават бывае, што бабуля, калі попросіш нейкую песню заспяваць, яна шукае, 2-3 радкі шукае тую мелодыю, пакуль знойдзе. І бывае вельмі цікава слухаць, як яна яе шукае. Шукае Гэта як фольк-джаз. У сваёй недзе падсвядомым. Так, так. Я вось не ведаю, я таксама быў падчас вучобы на фальклорнай практыцы і на дыялекталагічнай. Это было вельмі цікава, але песні нам зусім нейкі старажытныя так і не трапіліся. Трэба было глыбей капаць. Можа. Былі маладыя, дурныя. Не, а яны не заўсёды, яны бывае пытаюцца, на што вам старыя песні? Ага. Яны ж не разумеюць, што мы хочам Это даведацца. скарб. Так. А калі там пасядзіш з бабуляй, паразмаўляеш, яна ўспомніць сваё жыццё, тут спяшацца не трэба. Даволі шмат можна цікавага запісаць. Зараз я гляджу, што, напрыклад, у Мінску шмат хто з моладзі з'язджае ў вёскі. Ёсць. У мяне ёсць такі спадзеў, што можа гэта якраз як адраджэнне вёскі і пойдзе зноў фальклор глыбей, і ўжо гэтая моладзь будзе нейкія свае веды захоўваць і перадаваць. Таму што я так разумею, што знікненне вёсак і за даўгім рублём, як пагналіся ўсе ў горад, і все, тады ўсё і згубіліся, калі згубілі ўсё, і думалі толькі пра тое, што... Глядзі, рамёствы таксама працягваюць сваё жыццё дзе? На вёсцы? На хутарах недзе? Таму што у горадзе... Хаця ганчарнае кола зараз можна набыць проста ў інтэрнэце. А што з ім рабіць? Трэба ж ведаць. Вось! Сказаў ганчарнае, і адразу гліну ў рукі бяру. Гэта акарана нейкая такая? Гэта такой як эксперымент, відаць, таму што, можа, у традыцыі такіх музычных інструментаў не было, але гэта беларускі народны інструмент, зрабіла яго Ганна Мазоўка. Густы гук такі. Нават я мелодыю не здагадаўся. Так, што, з яблыкамі у нас усё добра. Трэба нам перакласці зараз на талерку, каб яны крыху астылі. Не былі дужа гарачымі. Мы зараз вось так зробім. І трэба расплескаць іх так. Хутчэй будзе, праўда? Вось. А раз мы двоих тут, то ось акарина двойная. У два голоса. Што ж, сябры, вось наше цеста, яно ўжо падрыхтавалася, адпачыла ў лядоўні. Зараз будзем паціху раскачваць яго. Глядзіце, што трэба спачатку зрабіць так. Давайте прыпылім, да? Мукой, мучыцца, як там кажуць, і кваску не зробіш з пяску, все роўна мучыцца трэба. Вось, крыху паваляем яго вось так. Я што хацеў запытацца, Іван Іванович. Глядзіце, і трэба зрабіць на 4 кавалачкі яго падзяліць. Вось так. Можна так, на крыжык. На 4 кавалачкі. Оп, оп. Адкласці. Як булачкі, як ужо з'еду. І потым вось так. Катаем, хто робіць лянівыя варэнікі, той ведае. Трэба такую невялічкую калбаску зрабіць. Я так люблю вось так. Хай сыпецца. Вось. Робім вось такую калбасу і падзяляем на часткі. Так, вось так. Оп, оп, оп. І трэба зараз будзе кожны, нам ужо можна ставіць нашу пліту. Оп. І раскачваць. Яны рыхтуюцца ў патэльні? Так.
патэльні на алеі. Ну, зразумела, што мы будзем на алеі, ну і як у старажытнасці было. Там нейкую анучачку ці марлечку, і там тлушч нейкі і праціралі. Ну, Я мы гэта ўжо будзем памятаю. па-багатаму. Вось, яшчэ што хацеў запытацца, Іван Іванович, наконт піражкоў. У вас у Лідзе, калі вы былі малы, якія былі самыя такія З смачныя? макам. Гэта, З па-першае, я любіў у дзяцінстве, таму што яны рыхтаваліся толькі на каляду. У другі, на другое свята іх не Каляда, было. ну, не хутка, але я думаю, што так. трэба будзе зрабіць. А ўжо тое, што датычыць яблычкаў ці рыса, рызынак, то ну, гэта было на працягу года. А з макам самыя такія. Гэта я іх любіў. У нас ведаеце, што будзем калі-небудзь рабіць такі анонсік. Ну, гэта ўжо калі шчаўе пачне расці. У нас у нашай вёсцы Заронава ў Віцебскім раёне ёсць музей гісторыі Заронаўскага краю. Там ёсць цудоўная жанчына Людміла Канстантіновна Нікіціна, прывітанне ёй, якая таксама збірае рэцэпты. Вось яна шмат ведае прыказак і прымавак, і рэцэптаў, і песень, і чаго толькі не ведае. Вось, і робіць у Заронаве піражкі са шчаўем. Гэта нейкая фірмовая рэгіянальная штука, але калі ўжо будзе шчаўе свежае, калі Відаць, будзем нешта рабіць. яшчэ дадае, не можа быць адна трава. Вось даведаемся. Зараз модна з адной травой. Дарэчы, у вас таксама там амаль што трава у Так. руках. Гэта камыш або чарот. Саша Блахін, горад Ліда. Зноў-такі яго музычныя інструменты гучаць не толькі ў маіх монаспектаклях, але і ў Троіцы. І бывае вельмі моцны гук. Каб так хто зайграў, то я б не сказаў, што гэта гучыць. Пагадзіцеся, Звычайна. гэта вельмі нечакана. З такой маленькай, Так, моцная. маленькая такая Ну, такая дудачка. з саломкі таксама робяць майстры. Але можа не так гучаць моцна, як гэта. Глядзіце, што будзем рабіць. Вось ёсць у нас такія, як аладкі, блінцы такія невялічкія. Кладзем начынне. Успомніў твои клёцкі з душамі. Так і тут душа некая салодка, відаць, анёла. Напэўна. Бо там Глядзіце. мяса было. І робім па-вясковаму. Вось так зрабілі, зашчапілі. Потым бярэм відэлец. Гэта тое, да чаго можна, дарэчы, дзяцей таксама прывучаць. І прыгажосць рабіць. Так, і кожны дзіцёнак зможа зрабіць вось так. Абсалютна кожны. І яму будзе цікава, і ён ужо будзе даведвацца і ведваць рэцэпты. Будзе вучыцца. Канешне. Мы робім вось такія. Так, тут можа быць яшчэ згодна ўсяго. Всё, што заўгодна, якое заўгодна начынне. Хочацца вам з варэннем, калі ласка, на здароўе, рабіце. У нас просто з яблыкамі. Яблыкі гэта такі, у нас не сезонны фрукт. Я думаю, што і зараз як зойдзеш куды-небудзь, як глянеш яблычныя чыпсы, колькі яны каштуюць. Звычайныя, да, звычайныя сушаныя яблыкі, якія заўжды, не ведаю, там мяшкамі ў вёсках заўжды захоўвалі на зіму. Ну, калі, канешне, год на іх урадлівы быў. Ну і ідзе ўрадлівы, як я памятаю. Ну што, ў мінулым не было. Ну, ў мінулым не было, вось. Летась не было, будзем чакаць. Глядзіце, вось такія піражкі ў нас атрымаліся. І на добра разагрэтую патэльню іх трэба класці. Вось у гэты алей. О, і зашкварчалі. Ну, калі гэта было з макам, Туля б сказала, што гэта завінтушкі. Як? Завінтушкі. Во. У Лідзе. Бачыце, у Лідзе завінтушкі з макам. А ў нас просто піражкі. О. Трэба пайграць, каб я пайграю. весялей. Але я ўжо бачу, імбрычак стаіць. А Іван Іванович просто неверагодны аматар Гарбаты. чаю, гарбаты, ўсяго. Імбрычак, глядзіце, вось гэта. Гэта я сам уласнаручна збіраў і ферментацыяй займаўся таксама. Гэта
ну як, іван-чай, так ён Мгм, знаёміцца. ёсць У нас называюць скрыпень. Скрыпень чаму? Таму што калі цягнеш, ён скрыпіць, сапраўды Не хоча скрыпіць. паміраць. Так, і глядзіце, мы закінем. А давайте вы закінеце чыстымі ручкамі. Ну, Я ў гэты час просто буду далей Але расказваць. я п'ю Цеста. моцны. Нічого. Я ведаю. Закидывайте. Якраз потым заваркі хопіць усю нас здымачную групу, І напэўна. на вёску. І на вёску. Я калі ад'язджаў, моя матуля яшчэ нядзелю гарбатку піла. Да. Яна казала, алей файна ты заварыў. Можна і суседзям было яшчэ Кажа, прыйсці. паўпачкі не шкадаваў. Ну, вось падрыхтавалі мы. Во. Вы ж памятаеце, калі кітайскі дык з ім размаўляюць, ёсць стары, ёсць малады, чай, гарбата. Я размаўляю і дзякую, і прашу прабачэння, калі я яго збіраю. Вы ж ведаеце, калі яго трэба збіраць, пакуль ён цвіце. Калі ўжо адцвёў усё, ўжо нічога там добрага няма. Ну а потым гэта наша менавіта зёлка нашай зямлі. І продкі заўсёды былі разумнымі. Яны нічога не куплялі. за Так, мяжой. гэта ўжо Збіралі брытанцы, самі. потым брытанцы са сваім чаем. Моя выцеснілі. матуля была вядомая такая, будзем казаць, траўніца ў лідзе. Яна ведала нават травы ад бесплодыя. Ёй прыносілі дзетак і казалі гэта дзякуючы вашай траўцы. О, як. Але я не паспеў запісаць. Мне ўсе навукоўцы казалі, не, назвы я памятаю, гэта станаўнік, потым Божы след, але мама калі страціла зрок, я ўжо не запісаў гэтае, на жаль, травы. Таму Шкада. мне ўсё сказалі, зрабі гербарый мамін. Я думаю, паспею, што куды мама дзенецца. Часу ж яшчэ во. Што, часу шмат. А калі ўжо вырашыў запісаць, то яна ўжо мне іх не паказала. А так шмат я з ёй таксама пахадзіў, пазбіраў зёлак розных. Бо да вас таксама можна звяртацца. Не, я не бяру на сябе гэта, таму што ну, гэта адказная рэч. Напрыклад, калі ад алкаголя памагае капыцень, то людзі зараз Не панасыпаюць... якая-небудзь там бадун трава. Не, панасыпаюць даволі шмат, а яна ж атрутная. Трэба ведаць, колькі сыпаць. Тады невядома яшчэ ад чаго больш атруты. Ці ад таго алкаголю, ці ад той травы будзе. Так. Ну што, першая партыя наша Яны так хутка рыхтуюцца. гатова, яны вельмі хутка. Вельмі хутка. Бабуля у мяне звычайна робіць адразу, ой, ператрымалі нават, на дзвюх патэльнях. Каб хутчэй было. Ну, каб хутчэй было, і заўжды трэба падліваць яшчэ масілка. Так. І адпраўляем наступную. Наступную партію. Ну што ж, сябры, у нас ужо ўсё гатова. Дачакаліся. Піражкі ёсць, ужо гарбата са скрыпню таксама заварылася. Самы час нам Паклікаць паклікаць дзяцей. дзяцей. Стэфан, хадзі, дзе ты там ёсць? Прывітанне. Яшчэ разок. Ну што, будзеш частавацца піражкамі? Давай. Любіш салодкае? Любіць. Так, тут гарачы, можа, вось тут такі больш так. О, трымай. Ну, бяры. Акуратненька глядзі, Кажы, акуратненька. дзякуй. Хоча і есці, ну, правда? Ну, спрабуй, давай. І мы таксама, давайте, Іван Іванович. І мы по піражку. Ну, Старт. не бойся, ешь. Смачна? Що до начиння не добрався. Ну, мне больш блінчики нагадують. Ці смачно тебе? А, треба ще ще налізь нам. Угу. Хватає. А трошку. Каб мне больш достав. Будемо розвітуватися, напевно, так, Іван Іванович? Так. Ще А. песенку поспіваємо. Во, смачно вам. Есьте, конечно, гатуйте пирожки, не бойтеся, гэта не страшно, гэта вельмі хутка і вельмі смачно. І у нас засталася яшчэ песня. Так. Дзіцячая песня, не абы якая. Наши конопельники, заверху зелененники, сами не берутся, в руки не даются.
як налетів журавель, бабіний канапель, і каноплі подрав, і сорочку порвав. А я тому журавлю праву ножку переб'ю, а на тую ножку накладу панчошку. Цуд! Сябры, з вами былі Еш, пакуль не запяеш. Да сустрэчы у наступных выпусках, а нам час ужо есці далей. Усяго добрага. Всього доброго. Ешь, покуль не запяешь. Прадукты для праграмы еш пакуль не запяеш мы набываем у краме Веста, бо Веста заўжды побач.